Смачненько, привітання, сябры. Вы пытаетесь, что я роблю? Я задумал сапраўдную шпіёнскую камбінацыю. Бачыце, з банкі з-пад мёду. Дык на мёду ні кроплі не засталося. Пытаецеся, хто яго з'еў? Ой, вам прызнаюся, гэта я. Усё спустошыў. Сорамна, вядома. Але ні аднаму ж топу мёдам ласавацца. Толькі нікому не кажыце, бо засмяюць. А каб на мяне не падумалі, я намаляваў вунь чужыя сляды. Здорово, правда? Ой, цудоўненька. Цяпер ніхто мяне не заподозрыць. Ой, нехта ідзе. Хаваюся. Ты малайчына. А памятаеш, які я гол забіў? О, гэта быў вельмі прыгожы гол праз сябе ў самую дзевятку. Ты сапраўдны бомбардзір, Буслік, малайчына. Гэта, ведаеш, табе дзякуй. Ты мне такі зручны пас даў. Я стараўся. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. О, прывітанне, сябры. А мы толькі што у футбол гулялі з камандай суседняга двара. Так, матч атрымаўся проста неверагодны. Столькі цікавых момантаў. І ведаеце што? Мы перамаглі! Оле, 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 оле! Мы чэмпіёны, мы чэмпіёны! Таму крыху і затрымаліся. Ой, прабачце. Слухай, Буслік, а дзе ўсе? Мы так спяшаліся, оказваецца, нас ніхто і не чакае. Як ніхто? Гледачы нас чакаюць. А, ну, гэта сапраўды, выбачайце нас, калі ласка, сябры, мы вам заўсёды рады. Слухай, дзе наш сябр Цёма? Мы з ім дамаўляліся пасля матча сустрэцца. Ой, Нестор, глядзі. Што? Сляды. Ага, і сапраўды. Можа, Цёмавы? Не-не-не, не падобныя. Мядзвежыя, дакладна. Ага, тады гэта топавы. Чыер яшчэ? Так, напэўна, Буслік. І вядуць яны, між іншым, ад пустых збанкоў з мёдам. Ха. Як пустых? Яшчэ нядаўна яны былі паўнюткімі. І гэта значыць што? Што мёд з'еў ён? Ну, топа! Нядаўна ж абяцаў цішкам салодкае не есці. І не хавацца, і не хітрыць. І зноў за сваё. Ну, нічога. Я яму зараз патэлефаную. Ты патэлефануй і скажы ўсё, што мы пра гэта думаем. Абавязкова. Ой, што я нарабіў? Топу вінаваціць цяпер. Нестор, Буслік, прывітанне, не трэба топу тэлефанаваць. Добрый вечар, Цёма. Салют, а чаму не трэба? Ну, проста не трэба ўсё. Ён заняты мусіць. Ага, заняты. Ад мёду адмываецца, напэўна. Ой, Што? Цёма, што гэта ў цябе? Дзе? Ты паўсюль. Дзе? Ага. Ты весь у плямках. Ой, не можа быць. Вось, сам паглядзі. Ой, жах які. Ой, На алергію падобна. з-за чаго? Ну, яна можа быць з-за чаго заўгодна, асабліва, калі нечага вельмі многа з'есці. О, узгадвай, чаго ты сёння многа з'еў. Ну, не ведаю, ўсё як звычайна. На сняданак блінцы з смятанай. Так, смачныя. Мы разам іх елі, і ў мяне ўсё ў парадку. Так, значыць, не з-за блінцоў. А на абед што было? Ну, супчык з клёцкамі. Ага, добра. Яшчэ? Макароны з сырам. Ну, нічога шкоднага. Ну, і кампотик з яблыкаў. Няма за чаго тут алергіі быць. Яшчэ ўспамінай. Ну, болей нічога. Хаця не. Ну? Ой, Ну, Цёма, што? Гавары хутчэй. не скажу. Чаму? Ну, просто так. Ну, мы тады не зможам высветліць, з-за чаго ты стаў плямістым янотам. Ну, прызнавайся. Цёма. Але вы будете на мяне сварыцца. Не Не. будзем. І насміхацца. І не Не. будзем, не бойся. Абяцаеце? Абяцаем! Ой, я з'еў шмат мёду. А шмат гэта колькі? Ага. Ну, ты увесь, што быў у збанках. У гэтых? Ага, Увесь? Ты адзін? я.
вось дык ну, цяпер усё зразумела. Калі з'есці столькі мёду, не тое, што плямістым стаць, можна вельмі сур'ёзна захварэць. Ой, Так, і гэта табе яшчэ вельмі пашанцавала. значыць, мёду шмат нельга. Вядома, як і любога салодкага, ды ўвогуле нічога шмат есці не трэба. Ні апельсінаў, ні мандарынаў, ні ягад. Лепей па крыху. Так, Ой, Тёмочка, ну ніколі б мы на цябе не подумали. Мы вырашылі, што гэта топа. Нават ледь не пачалі на яго сварыцца. Я чуў. І калі я зразумеў, што з-за мяне можа атрымаць на арэхі топа, я адразу пашкадаваў, што ўсю гэтую катавасію са слядамі развёў. дык і сляды ты зрабіў. Так, але я не падумаў, што яны на мядзвеж'е падобныя. Ай-яй-яй. Ведаеш, Тёма, добра, што ты сам ва ўсім прызнаўся. Ну так, наконт гэтага ты малайчына, сапраўдны сябар. Але ж падмануць нас спрабаваў, так? Так, таму прашу прабачэння за гэта. І мы табе, вядома, даруем. Так, даруем, Цёма. Ой, як добра, дзякуй, сябры. Але без салодкага цябе прыйдзецца надоўга пакінуць, праўда? Я і сам яго не захачу яшчэ доўга-доўга. А плямкі гэтыя назаўсёды застануцца. Ну, не хвалюйся, Цёма, хутка знікнуць, і ты зноў станеш сапраўдным паласатым янотикам. Ура! Ой, сябры, мультик пачынаецца, зараз прапусцім. Ой, не заважна. Глядзім. Эх, так, ну а зараз хутенька чысціць зубкі і адпачываць. Так, мне нешта вельмі спаць хочацца. Гэта добра, заўтра самай раніцы прачнешся і ніякіх плямак зусім не будзе. Праўда? Ай, тады хадзем. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! Дабранач і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.